Во, поехала. Выглядае добра. Зараз яшчэ і пост адпраўлю. Хай будзе. Ёсць. Добра. Яшчэ раз праверу, ці нармальна ўсё. У мяне прагляд нешта нічога не паказвае. Нешта ёсць. Вот нешта ёсць. Добра. Што сёння робім? Сёння, па-першае, гэта больш тэставы стрым, але трошачкі пагуляем. Зараз гука ў гульне не тое, каб чуйна. Зараз зноў будзем пачынаць. Я не ведаю, чаму музыкі няма. Музычка сама скончылася. Блін. Шмат чаго дадалі. Вітаю, Орел. Сёння спрабую яшчэ на новым камп'ютары, зараз спрабую першы стрым. І яшчэ жадаю трошкі пагуляць у Stardew Valley. Я не ведаю, чаму гука няма. Ну, у самой гульне яго так дакладна няма. Я нагуляла, можа, я доўга налады рабіў. Так, давайте. Я, можа, перазапушчу зараз гульню саму. Просто нешта гуляла на фоне, бо я занадта доўга, можа, налады рабіў. А то сумненька неяк. Музыкі мала было, так? Правераю, ці ідзе. Ось яшчэ новая рэч на новым кампе, не ведаю чаму. Не адразу захоп ідзе музыкі. Ось. Трэба 2 разы зачапляць. Добра, добра. Ось зараз штосьці ёсць. І ўсё, яно скончылася? Не, пайшла новая. Ось. Буду рабіць новую ферму, бо, па-першае, ні халеры не памятаю, па-другое, там дадалі шмат чаго. Я самага моманту апдейта так і не было часу згуляць. Так. Назва фермы хутар. Самая прыемная рэч. Дранікі відавочна, што. Так, пакінем валасы. Во. Не. Нормально. Прыкладна маё. Беленькую цішу. Не, якая нейкая, она такая сабе. Без праблем, Орел. Адпачывай. Вітаю, Орегана. У нас сёння трошки нечаканы стрым. Я папераджваў, што такі можа быць. І я спрабую зараз новы комп яшчэ на ім стрыміць. У нядзелю стрым? Так, гэта незвычайна для мяне. Я спрабую новы комп. Такое. А што, штаноў не тое, каб шмат? Ну і добра, няхай такія будуць. Без барады. Інтра няхай будзе. Колеры. Колер волос. На The Invincible адразу Орегана улятае, а 2500 адпраўляецца на The Invincible. Дзякуй вялікі. Нешта трохі ціха для мяне. Я не ўпэўнены. Я яшчэ, можа, нейкі налады буду змяняць, бо я не ўпэўнены, яно нейк усё гучыць і выглядае для мяне зусім не так, як на папярэднім кампе. Нешта з музыкай яшчэ, але, ну, спрабуем. Так, колер волос. Давайте трошечки посвятлей. Нейкі ён зялёны у мяне атрымаўся. А ёсць гатовыя адразу колеры? Ось. Такое, не, светлей. Нормально. Только фризуру трошки іншую. О, нормально. Подойди. Колькі ферм новых. Ой-ё, я толькі зараз паглядзеў управа. Так, стандартная ферма, памятаю. Каляракі, добра. Лясная ферма. На вяршыні холма. У невядомых мясцовасці. Там, кажучы, вёску Балдура будуюць. Блін, дзе? Хто будуе? Так, 4 куты. Ага, это больше для мультиплеера. На пляжы. Это прыгожа, але я хутчэй за ўсё у стандартную пайду. Спецыяльна для жывёлак. І пачынаем яшчэ адразу з 2 курак.
Стандартную альбо з жывёлкамі больш. Давайте ўсё ж такі стандартную возьмем. Я пакуль узгадаю, буду як звычайна паўгады ўзгадваць, як увогуле ўсё гэта працуе. Група модараў будуе вёску Балдура ў даліне Стардзею. Брутальна. Коротенька для тых, хто не гуляў, не ведае, што за гульня. Мы пачынаем гісторыю як чалавек, які займаўся там сваімі справамі ў офісе, і у яго быў дзед, які памёр. І у наследства яму аддаў, у спадчыну яму аддаў свой будыначак невялічкі у вёсцы ў Стардзю Волей. Вось. І галоўны герой праз некаторы час вырашае, што яму здзеў была яго праца, ён адпраўляецца вось у гэтую вёску, у якой пачынае трошкі наладжваць справы ў гэтай вёсцы. Вось. Гульня поўная ўсяго, да халеры ўсяго. Але асноўнага геймплея так складана нават сказаць. Раз'ехаць на хутар нафіг. Так, прыкладна, вось, Джорджа Компані. Вось, дзесьці тут наш галоўны герой знаходзіцца. Так вось, займацца можна шмат чым. Галоўнае ў цябе можна займацца бясконца гэтым самым толькі вырошчваннем раслінак і там розных жывёлак, але гэта не асноўнае ў гульне. Там можна, напрыклад, гэта складана сказаць, там да халеры ўсяго. Адносіны з персанажамі, якія жыхары гэтай вёскі, розныя рэцэпты, якія складана зрабіць, розныя яшчэ можна данжыкі ёсць, якія прабіваць трэба, там пралазіць ўсё глыбей і глыбей. Я павінен націснуць на гэта. Вось гэта пісьмо ад дзеда. Можна без жыхароў, ёсць варыянт для інтравертаў. Проста не хадзіць да іх. Гэта тут усё даволі так прыемна, то бок вам не патрэбна нічога рабіць. Калі вы жадаеце чымсьці займацца, то сваімі справамі, то вы займаеце сваімі справамі. Вам падабаюцца данжыкі тут без праблем. Рабіць нейкія квесты яшчэ без праблем. Рабіце тое, што падабаецца. Гульня аб гэтым. Аб такім павольным тэмпе і проста адпачываць. Ось, у нас сустракае Робін, яна нам трошки будзе дапамагаць будаваць нашу хату, бо хату можна паляпшаць і там рознага ўсяго хапае, можна будынкі дадаваць для сваёй фірмы. Ось, і яна трошечки дапаможа з гэтым. Пачынаем мы з літаральна амаль разваленай фермы. Як тут літаральна гэта нават не нагадвае ферма, але ўся гэтая лакацыя належыць нам. Трошки зарасла, не халеры сабе тут лес. Цікава, можна просто пропусціць, бо я гэта плюс-мінус памятаю. Не памятаю, каб шмат чаго адбылося. Льюіс, мясцовы мэр. Даглядаю ўсё. Спадзяюся, па гуку ўсё норм, бо літаральнага налады рабіў сёння. Трэба каточка завесці. Мы заведзем каточка. Толькі адна жывёлка, на жаль, на персанажа. Вось, і я ўжо абраў каточка. Ён з'явіцца праз некаторы момант, наколькі памятаю, ён сам прыйдзе. Я зараз прапушчаю, бо гэта не тое, каб шмат адбываецца, але гэта ўводная частка. Я рэкамендую, калі самі гуляеце, пачытаць, бо даволі мілыя дыялогі. Увогуле прыемная гульня. Вось проста прыемная такая для душы пасядзець.
падаглядаць свой агарод. Ледзь чутно. Зараз грамчэй зраблю. Зараз галоўна, каб яна не занадта была. О, тут нешта ёсць. А, нам адразу далі, што вырошчваць, магчыма. Першыя квесты. Павітацца з усімі. Мне только кулака трэба правесці калектывізацыю. Не, ўсё самастойна вырошчваць, ніхто у нас нічога не адбярэ. Расчысціць тут трошечки. Мясцовасць трэба. У нас ёсць каса? Ёсць каса. Вось гэта трэба яшчэ зробім. Прывядзем у прыгажосць. Ось. У нас не тое, каб шмат чаго пасадзіць, але зараз прыбярэм тэрыторыю, хоць трошечки перад хатай. І будзе ўжо з чаго пачынаць. Пакуль што у нас толькі турніп, як ён. Парсніп, вы бачыце. Не ведаю, што гэта, не ўпэўнены. Батат? Магчыма. Ну, вось гэтую тэрыторыю можа. Так, у нас там 15 семян, мне падаецца, таму нам патрэбна прыкладна 5 на 3. 3, 4, 5. І вось яшчэ. Наша першая сажанка будзе. Вось і ўсё. Пасадзілі. Паліць гэта ж усё патрэбна яшчэ. Будем даглядаць нашым. Мы пакуль пачынаем з малага, то бок можна паляпшаць і тую ж лейку, і матыгу, і ўсё. Вось, але мы пачынаем з маленькага, і нам нават за невялічкім садочкам даглядаць будзе складана. Можна? Неблага для гарадскога хлопца. Гэта толькі раніца, за гадзінку ўжо высадзілі ўсё. Такія мы малайцы, а? Будем далей тут прыбірацца, бо лакацыя даволі вялікая. Тут літаральна, а потым пад канец ужо ўсё засаджана. Тут сады робіш, жывёлак вырошчваеш і гэтак далей. Да халеры, гэта ўсё наша. Не слабая такая спадчына. Адразу і табе і ферма, і участак такі немаленькі зусім. Есть конюшына, так. Приемно кайфуй. Яшчэ на The Invincible 2500. Вітаю, Сайволкер. У нас трошечки не раптоўненька стрымчык у выходны. Лайтовы. Ну, хутчэй за ўсё, мы сёння доўга не будзем, бо у мяне часу не тое, каб ёсць. І я жадаў збольшага праверыць, што ўсё працуе. А як вызначылася, не ўсё ў мяне працавала добра. Не адразу я стартануў стрым. Ці не можна завесці так, магчыма? Я не памятаю, як працуе інвентар. У мяне, падаецца, яго нават і няма яшчэ. Гэта ўвесь мой інвентар, літаральна. Вось, лакацыя, тэрыторыя ўсяго Стардзю Волі. Я не ведаю дакладна, тут яшчэ новага пададавалі. Я тут дакладна лакацыі новых не бачу, ўсё па-старому. Давайте пойдзем у горад, таму што мы тут ужо даглядзелі ўсё. Пасадзілі. Пойдзем, мы інтраверты. Каго рамансіць буду? У гэты раз не ведаю. У гэты раз хутчэй рамансіць буду свайго катошка, калі ён з'явіцца. Так, у нас тут вялікі горад. У нас ёсць па запытах. Гэта календар. Усе жыхары, ёсць фестывалі розныя падзеі адбываюцца. У нас пакуль усё даволі ціха.
нехилая вёска. И она здоровенная, я скажу так. Это город, ну, такі нормалёвы. Ёсць кожны персонаж асабісты са сваёй гісторыяй, са сваімі адносінамі і са сваімі сакрэтамі. Сельсавет зараз памятаю дзе, толькі ён у таком заняпадзе. Нам праз некаторы час павінны... Тут бар свой ёсць, каб вы разумелі. Давайте зазірнем. О, бачылі? Ёсць дзе бухнуць. Побягу да сельсавету. Познайоміцца з усімі. Вітаю сам. Вы двое куды побегли? О. Лия. Алкоголичка. Арви, доктор Мессон. Агрогородок. Так, ну, усё сур'ёзна. Вось, сельсавет. Толькі ён зараз зачынены і ён у заняпадзе, яго можна будзе адбудаваць, калі ёсць жаданне. Пробягусь яшчэ. Рыбу можна ловіць, напрыклад. Мачаву. Давайте до океану пробежимся тут. Я не памятаю толькі, як вуду мне атрымаць. Мне патрэбна да гэтага зрабіць. Мне падаецца, каля акеану пазнаёміцца з рыбаком, і ён мне і дарыць самую першую, самую простую. Эй, рыбак, пушай меня внутрь. Не ожидаю выходить. Мне штары. Вылазят червячки. Такое себе. Рыбак. Выходь. Ага. Пошел ловить рыбу. Вертается завтра. А где? Пясчаныя чэрві? Так, там вылазіць. Хутчэй дапамагае арыентавацца, што там нешта ёсць. Я не памятаю ніякага кухара тут. Ну і ладно. Чым бы мы не займаліся, мы ўсё можам, што павынавырошчвалі, мы можам прадаваць потым. І вось гэта ўсё проданае, мы можам за гэта зарабляем грошыкі, можам набываць яшчэ больш семян, напрыклад, не семян, насення. Напрыклад, сабе пачаць дрэвы вырошчваць і гэтак далей. Ёсць сакрэткі, якія схаваны, шмат іх тут да халеры, усяго ўвогуле не да халеры. Вось, нават ажаніць нам можна і дзяцей завесці, напрыклад. Лілі? А, Эмілі. Ёсць кастрычка дзесьці зачынены. Нінага. Мае аб гэтай гульне ўспамінкі, нібы яна жудасны паглынальнік часу. Так. Айка зазірну хуценька. У мяне 150 гадзін у ёй. І я яшчэ на піраткі прасядзеў, можа, гадзін 100 перад гэтым. То бок я нагуляўся на піраткі і потым толькі перасеў на арыгінал ўжо. Набыў, таму што, блін, гэта ўжо нават несур'ёзна было. Так. На сёння можна яшчэ што-небудзь паспець. Яшчэ пазнаёміцца з людзьмі. Там ёсць доктар, яго хата на поўначы. Я пэўны момант да іх накіроўваўся, зараз загарну. Зараз пагляджу, ці нармальна чую гульню. Чаму гук знік? Літаральна просто музыка скончилась. Вітаю, Робін. Во, пайшоў гук. Нормально. Пробрыздзіць хату. 10 000 золота. Вы ачмурылі. І 450 дрэва. Не сёння. То можна яе набыць. Рэцэпт куфара вялікага. Пакуль не. Калі мазралог не спрацуе, можа і былі чытае. Скажыце, калі па гуку нешта не так, скажыце, калі ласка.
бо мне гэта бянтэжыць. Гук зярніца, так? Ну, я не ведаю, я нічога не зрабіў. Літаральна нічога не зрабіў. Добра, добра. Бо па гуку нешта не тое. Карацей, часа я там заўважыў. О, у нас энергія. А, я памятаю, энергія вельмі важна. Пакуль працуем, мы не можам увесь дзень працаваць, мы стамляемся. Вось, і мы нармальна так энергію страцілі на гэта. Розныя раслінкі, тэлевізары, коміны, лямпачкі розныя, падлогі розных колераў, рэцэпты для іх. А хаверы чаго? Можна ўпрыгожваць і ўпрыгожваць сваю ферму. І іх тут... Яно толькі адно сёння? А ці астатнія? Вось, так будзем назіраць. Калі нешта будзе, якія праблемы з новым кампом, трэба іх вызначыць адразу, будзе, можа, некаторы час пабавіць, бо літаральна нічога не было ўсталявана яшчэ ўчора. Вось, займацца прыйшлося. Да П'ера яшчэ, можа, нейкае зерне. А што, дзе П'ер? П'ер, можа, мне ты прадаш нешта? Ласка. Не, ён уже не займаецца самой. Вітаю, Кэрвін. Я нешта гэтага пакою не памятаю, але ж гэта ўжо даўно было. Алтар Йоба. Добра. Йоба-алтар. Гейл там сидить у гуляю, гуляю. Ну так, яна зацягвае, ёсць чаму. Вельмі прыемненька ў ёй пабавіць час. Зноў жа, я ўжо, можа, нагуляўся яе трошкі. То бок мне цікава паглядзець новы кантэнт, увесь астатні я ўжо глядзеў. Большасць кантэнта я пабачыў. Ужо рабіў такія... У мяне што цікава, з-за таго, што я гуляў у пірацкую версію. У мяне захаванні з яе пераехалі на Steam-версію, і мне падаецца, у мяне няма ўсё яшчэ ачывак за тое, што зарабіў столькі-то грошай. Так, і самых маленькіх не хапае. То бок у мяне ёсць дасягненне, зарабіў там мільярды, і няма там нейкіх 5000, ну нешта такое. Пошта ніякай няма. Што у нас у хаце ўвогуле? У хаце у нас няма нічога. Што у нас надвор'е якое? Заўтра будзе сонечна. Мне падабаецца. Прывіды давольныя. Рэцэпта тут, наколькі памятаю, можна атрымаць. Не, пакуль няма. Трэба глядзець тэлевізор, каб новыя рэцэпты некаторыя знайсці. Ці можна яго выдадзіць ці прадаць? Можна, я не памятаю як. Так, вось, можна. Я яго сабе ў інвентар паклаў. Я ж усё, вось, напрыклад. Усё, што заўгодна, вось. Перасунуць, куды пажадаеш. Нават комін ось так узяў. Як бы так у жыцці было б, магчыма, комін перасунуць. Ніколі не пытай мільёнера, дзе ён атрымаў свой першы мільён. Так. Зарабіў я. Не. Ось. Мне патрэбна нейкае месца, куды я мог бы складваць рэчы. Бо ў мяне ж інвентару не хопіць. Ніякага. Я не памятаю, мне патрэбны рэцэпт тады куфару. Ну, гэта ўжо на заўтра. Давайте спаць. Калі куфары змагу ставіць, будзе цудоўна. Будзе куды хаваць мае рэчы. О, комін. Запаліць. Завтра будзе дождж увесь дзень. А у нас ёсць нейкі ліст новы, і яшчэ трэба паліць нашыя невялічкія парсніпы.
Ну і што у нас там? Віллі запытвае нас, ці магу я выйсці сёння на пляж. То ён прадае гэты рыбак ён карацей. Да яго схадзіць. Трошки прибрацца яшчэ. Трэба працягваць, пакуль энергія ёсць. Яшчэ трэба ў лейку набраць вады. Оп, набралі. На потым будзе. Кайфуй. Еду так утульненько. Додому вертався. Оп, рослиночка. Веточка. О, Віллі. М'ясцовий рибак. Давай воду. Давай мою воду. Старую отдаст. Отдасть зараз. Ось на першій буду я, можна буде потім переписати. При ожиданні. Бамбуковая. Зараз, може, трошечки половим. Ні, треба трошечки. Я не пам'ятаю, ці магчыма змяніць вигляд персонажа, коли вже його створив. Я ж не пам'ятаю. Оп. Зловим зараз нечто. У нас не поміститься ніякої риби зараз у нашому інвентарі. Риба. Риба. Где? Оп. Що піде? О, я забувся, як це працює. Стой, риба. Треба тримати зелененькую эту полоску на рыбе. Тримать я могу только... Ну, изловил. Так, чтобы выкинуть. Непотребная у нас... Давайте кветочку. Позбавимся до ее. Возьмем с собой рыбу. Продадим. Арбуз заедим. Дайте заедим ее. Добре. Нешта я забыўся. Вось, я збіраўся куфар набыць. Дарую, так. Самая лепшая рыба. Пушечки. З головой, так. Вы бачили, я ще подкинув я її усю прокнув зараз. Не, почекайте, это не то. Треба йти до Робін. Сподіваюся, вона ще працює сьогодні. Бо не усі працюють кожен день. Я нормальні. Робін, можеш, ласточка? Ти по своїх справах уже йдеш? А може... Не, може сьогодні попрацюєш трошки? Мені это, набить куфар треба. Не? Ну не. Чоловік тюлень. Вельми голодний тюлень. Ой, я там повеличений куфар. Я забув, що вже і крафт працює. Ага, окей, добре. Пропустите мене.
Зараз ми куфара поставимо. Так, на їх треба дерева. І значно більше, чим у нас є зараз. Робимо все. Угу. Нормально хапіло. Треба 50 на 1. Мы пока вставляемся довольно хутко. Это веселая ферма? Так. Это я на самом. Я зараз собі наберу ще трошки древ на кухари. Поставлю. Де він був? Ось. Кухар, навіся. Зроблю його. Давайте синій колір нехай буде. Покладемо у його поки що амаль все сміття. І зробимо яще зараз один куфр, коли наберемося ще до такого дерева. Сховаємо воду, бо я не займаю доволі шмат місця. Ось, може трошки ще з некоторих предметів. Не то. Ось. Это уже этой самой капкой разбирался вместе дрова. Городские, что сказать. Уже мне ведать, чим працаваць так потрібно. І все ще не хапаємо дрова. І вітаю, КамАЗ. Вітаю. Сьогодні трошки більш відпочивальний стрім. Я хочу зробити сьогодні не вельми довго буде, може годинку-полтори. Ось, крышечку і поспробувати постримити на новому комп'ютері і ще перевірити. Ці ўсё парадку по гуку і астатняе, і вось нават за гэтым былі некаторыя праблемы. Зараз я не упэўнены, час ад часу мне падаецца ёсць праблемкі з гукам. Мне яшчэ трэба будзе даследаваць ці ўсё ў парадку. Не могуць адроніць роторныя жаткі ад малота. Вось, і гэта я. О, мы зараз упадзем ад стомленасці ўжо. Цэлы дзень рубілі ўсё. Яшчэ куфар. І ўсё у нас будзе з рознымі прадметамі. Вось гэта не ўсё патрэбна нам, і не кожны дзень. Возьму вось так. На адрозненне свінню адказай. Гэта па жаданню, па магчымасці. Гэта ўжо з зорачкай такая задача. Мы ўжо такія стомленыя, што мы сёння дакладна нічога рабіць не будзем. Калі мы толькі не здабудзем сабе нейкую ежу, на якую у нас грошай няма, а вырасціць сваю яшчэ не паспелі. Я ж не выключуся, калі одну толькі раслінку пасаджу. Де моя адна раслінка? Зерня дзе было вось. Возьму ось так. Тут у нас рандомное зерня. Неведомо, что там у ім знаходится. Посадим його. Зараз головне не упасть. Так, инструменты сюда у нас. Головне не доить коня. Ну, коли конь буде не супраць, то чому бы не подоить, правильно? Так, тут я ще трошечки святла додадим. По чому буде вночі. Ну, я ще культ свой розвісти тут. Оп. Ось. Культ куфара буде. І тут просто тому, що я можу. Нехай буде так. Ну все, мы стомились. Я не ожидаю размовлять с людьми тут. Я интроверт, ничего не ведаю, я спать. Вы як ожидаете, а я спать. О, мы научились наступны ўзровень збору раслін. А гэта дадае нам эфектыўнасць нашай сякеры.
І трошечки з дрэва можа упасці насенне і новыя яшчэ рэцэпты. Калі конь пародзісты, даеце яго вельмі даходна. Я ведаю, я гляджу, тут ёсць аматар. Чалавек разбіраецца. Так. Пазнаёміліся з паловай горада яшчэ учора. Нам няма чаго рабіць, бо паліваць не патрэбна, сёння дождж. Навошта нам нешта рабіць, правильно? Можа прыбіраць тут яшчэ? Давайте прыбярэм. Тут энергія ёсць. Дзе кот? Я не ўпэўнены. Я памятаю, што ён праз некаторы час, мне падаецца, самастойна праходзіць. То бок трэба проста пагуляць некалькі дзён. Пераладзіць онлайн для інтэрнэту. Не, гэта толькі асабістыя спецыялісты могуць рабіць. Спецыяльныя блогеры. Скалалазы. Так, там на нейкі дзень пераносіць кота. Вось нешта такое было. Мне падавалася, што ён, ну так, па тыпу, дзесьці заблукаў, альбо штось такое. Не, моя котачка прыйшла да мяне. Дарогу зараз дам ёй прайсці тут. По столу. Ну што такое? Вітаначкі. Ты таксама ў стрым жадаеш? Прыйшла гладзіцца, вы бачыце, не магу нічога рабіць, у мяне котька. Здаецца, бабка. Мне падавалася, што Робін увогуле, альбо гэты мэр, я не памятаю, як Льюіс. Не Льюіс. Бачна, не магу нічога рабіць, котачка. Котачка жадае увагі. Так, я вяртаўся. Ось, туды. Ну, блин, я не ведаю. Звычайна, калі такое надвор'е, то самы момант ісці ў данжы, калі гэта з-за таго, што гэта самы пачатак гульні, то і рабіць-то асабіста нечага. Можа, мяне туды не пусціць зараз. У дождь лепей рыбку палавіць. Дакладна. Пайду за марскою. Альбо ў лес. Пайду у ракі палаўлю. Блин, палавіць рыбку. Ага, я вуду-то не ўзяў. Зараз будем вертацца да хаты. Коровки, вітаю. Это не моя. А ці патрэбна нешта зрабіць? Зачынена. Яшчэ толькі памаль праз гадзіну зачыніцца. Буду усім рыбку ловіць. Блин, тут заросло як. Пусціце мяне, калі так, тут цэлую. Бяры. Так як. Валера. Пусціце мяне. Я тут пакуль пролезу. За вудай сваёю. Вся рыба збежыць ужо. Вот вуда. Зараз усё ресурсы паскидываем. Бо не патрэбна, ды і месца для рыбы не будзе. Як голум. Пусціце мяне назад. Мне да вады патрэбна. Нешта музыка не гуляе, не играе. Под дождь вырашила не ісці ўвогуле. Во, тут размясцімся. Оп. Ну все, чакаем. Оп. Цудоўна, Джорджа Кола. Можа, пойду пошукаю месца нейкае. Давай, рыбинка. Ось. Не, яшчэ одна Джорджа Кола, нешта не тое. Не ў Мінску, а рыбака бачу, які рыбку ловіў. На Світлачы я заўсёды іх бачу. Ну, я толькі сябе памятаю, я бачыў іх.
Я заўсёды здзіўляўся, ці ў світлачы ёсць нешта. Джордж Гупі, я чую сілу хамону. Гэта, падаецца мне, не тая Джорджа Кола. Сусед, яким ты не захвараеш, то чи подержу весь день фэнтэзі, так? Яшчэ і рыбу зловіш. О, рыбонька. Нерест Джорджа Колу скончыўся, ўжо пайшла рыба нармальная. Што ловім мы як прыдурак. Але пакраху атрымліваецца. Якая яна там па памерах? А ці магчыма? Мне падаецца, я ж памер гаворыцца, так? Я можна заўважыў. У дождж, дарэчы, рыба фігу прыплыве. Так. Фэнтэзі. Оп. Яшчэ. Тут і сёння. Давай. Оп. 27 дюймов. Может, здесь яшчэ можна прайсціся і... О, я нават памятаю гэтую хату. А, я памятаю, нешта хаваў у ёй. Каля яе. Каким-то это я ведаю. Вось, напрыклад, ёсць цікавае месца, а зараз... Блин, праз водопады там не бачна. Тут дзесьці тут каналізацыя была каля гэтай ракі. Мне здалося, што ў дождж рыбалепей водзіцца. А, не, ну, жыцці мне падаецца, не. Каб вы ведалі, я ж гарадскі, вы шо, я толькі ў цыглачы максімум мог бы ловіць нешта. Але мне падавалася заўсёды, што яна, ну, не рэагуе амаль, ну, па тыпу, не адчувае сябе нармальна. О, каналізацыя. Але зачынена, там нешта трэба зрабіць перед гэтым. О, пачакайце-ка, гэтага не было. Толькі майстар 5 шляхоў можа ўвайсці. Даклада не было. Я не ведаю, што гэта. 100%. 5 шляхоў кунг-фу фермера. Майстар хамону. Водоросли. Моя улюбленная. Можно съесть, чому бы не. Оп, сырыми. Одразу з воды. Да и рыбоньку то можно уже было бы и съесть, чому бы не. Альбо не, давайте продадим ее. Во, орегано разбирается. Это Вадьмяр 2 заботится о королеву? Не, это першие. Пустите меня. Витаю, Альянс. Так, давайте закинем рыбу. То есть так это працуе, так? Так. І може Джорджа Колу, бо нам на матерон не патрэбна. Мы пакладзем яе ў гэты куфар і кожную ноч яе будуць забіраць. І ўсе рэчы, якія тут ёсць, яны будуць ісці на продаж. Это ж культи ягняці. Ну тут мы это жывёлачак. А, я ж не магу. Ці атрымаецца зараз яшчэ паглядзець, ці магу я жывёлачак зараз завесці. Мне падаецца, мне патрэбны будынак для гэтага пабудаваць адразу, свіран. Каб толькі была магчымасць нават так набываць. А што такое? Рыба з півам. Там рыба з колай. А, усе разышліся. Вітаю, дзяўчынка. Джаз. Марні, вось яна павінна прадаваць. Але зараз ужо ўсё. Даецца пазнавата для гэтага. Яна скончыла сваю працу. А што яшчэ магу тут
Куди можу пройти? Пам'ятаю, що є вежа мага. Десь тут у лісі. Але до його ще треба вміти дойти. Ось вона. Зачинено. Але ви можете почути, що там ніхто є. Окей. Я не пам'ятаю, як її чинять. Будем спать. Дощ шепче. На дворі саме підходяче подгадав. Є же чаровника так. Я не пам'ятаю, що на робить докладно. Але так, там є такий персонаж. Чаровник. Сидіть в своїй вежі і не виходить амаль. Вежу можна трапити, коли яблуки почнуть розмовляти. Ага. Я зрозумів, об чому ти. Я не пам'ятаю, що треба розробити. Мені питається, просто час повинен провести. Ось ми заробили 170 за рибу. За колу ні кольки. Нічого у оголі, тому можна колу не продавати. Назва вежі новинки. Туди усіх увозять. Для гэтага не трэба цікавую травку вырасціць? Не. Яблокі просто самі пачнуць размаўляць. Дрэвы. Гэта ўсё. Тут гэта нормально. Калі доўга на хутары правесці, то такое пачынаецца нормально. Ну, вось тут яшчэ не паліў. Трэба набраць вады у лейку. Эх, зыдык бы. Сядзіць тут, колупацца. У нас пакуль няма чаго яшчэ пасадзіць. Можа набудзем. Пайшлі набудзем яшчэ зерня, насення. Не подавлю? Не, ён осторожно ходить. Я ожидал поглядеть, что можно заработать со свираном. Так, это у нас зачинено, и марни так само чинится только праз годинку. Давайте одразу погляджу, что потрібно до свирана, как что и кур можно было завести, и вот это все. Я размовляю? Что ты мне ожидаешь? Покинь меня, алкоголик. Памятаю тебя? На самом деле куру хаваю. Курица под палито. Пустите меня, Унтор. Ну, почекаем. А хоть такая справа. Оп. Рыба. Так, Дэнтмен. Пустите меня уже. Две ноги. Блин, мне потом ничего не продадут. Промокшая папера. Газета на от. О, вітаю. Набыть. Так, это все для собакаў? Для котов домик? Воу. Такого не было. Для птушек. Матка. Блин, нічого этого не было. Кайфы. Але ж это не тое. Мне патрэбна ўсё ж таки свіран. І гэта хутчэй за ўсё да Робін. 10 колонкаў, так. Але ўсё ж таки, там такога не было раней. Круто, новенькая. О, сметніцка. Оп, собрали. Так, они.
Бар зачинений. Вітаю. А можна у тебе набить? О, бульба. Якое питання? О чому я думав? Ось. Все, у нас є бульба. А 10-й раніці хто в бар іде? Я. Мені подається ідеальний час. Не пушають. Зараз бульбочку посадимо. І ще її вирощувати будемо. Бо на гэтых парсніпах ми нічого не навирощуємо. Гэтые ваши незнайомые парсніпы. Так, мне падаецца... Це навогуле смецце і нічого нам не дасць. Це папера. О. Бульбочка у нас 10, так? Давайте. 10... Ну, по 5 знову будем робити. Раз. Раз, два, три, 4, 5. Добре, бульбочка пройшла. Хто так садить бульбу здесь, а? Закопай її хоч. Хоч кришечку. Угу. Аллилуйся. Коня, конь ёсць, але толькі дзеля таго, каб катацца. Ну і каб прыгожа было. Трактора няма. Радню паклікаць. Так. На жаль, за радні у нас быў толькі дзед, які нам гэтую ферму і пакінуў. Пайшлі ў бар ужо, самы час. О, чакай-ка. А, з Юрісам ужо знаёмы. Вось ты. Я с тобой познаёмцца ждал. І ўвогуле, што там у вас в аркадных аўтаматах? Вось. Оп. Понеслася. Геймплей. Я не памятаю, на што тут стрелять. Што я рабіць павінен? Я ж стрелять павінен. Усё, зразумеў. Неправильно рабіў. О, там стрельба. Збіраем. А што, чаму стрельба не стреляет? Я уже не памятаю, я говорю. Ну, добро. О, пошла. Мета-стрим. Понеслася жара. Мне бы еще музыку с думой, короче, понеслась это. Разносить. Блин, ну все, ели. Еще здоровье есть. Блин, холера, я уже думал, все. Ну, где вы там? Хоть усе питься будем. Блин. Херня это ваша. Ну все, можешь купить. Часу jeszcze da cholera. Вітаю, Вінсент. Вітаю, Джоді. Там jeszcze tam занятий. Ретрогеймінг.
Так, так. Не магу вытрымаць, калі паразваю ўсё, адразу ўсё кідаю. Вяртаемся потым. Разумееце, там просто ў бары бухла не прадаюць усё. Падавалі б, я б затрымаўся трошки. Можна было бы яшчэ пазмагацца. А данжыкі, мне падаецца, нам пакажуць толькі там праз некаторы час яшчэ геймплею. Наколькі памятаю, там увогуле павінна нейкі землятрус адбыцца, нешта такое, падзенніка ўнутры механізму. О, рапуха побегла. Ну что нам? Можна зносіць усё навокал, бо яшчэ больш было месца, бо пажадаем пасадзіць, нам тут не хопіць нічога. Новыя чарвякі? Ну, іх зазірнуў зараз. А, так? Слухай, реально? Таких не памятаю. Что у нас там? Ну-ка. А, блин, 8. Морква? А ці была? Ці была морква раней? Цікава. Рослиночки. Давайте. Тут яшчэ специально для морквы. Я вось не памятаю таксама. Блин, не трапіў. Так, это все отправляется сюда. А, тут яшчэ я забыўся, якія хуткія кнопачкі. А это не обовязково. Это так само. Хай буде тут. Вось калі б меў всякий гербан, мы патэлефанавалі самому брату Роману. Катька. Ось. Мне ўсё ж таки патрэбна вот это. Касойненька. Не, прыемней. Прыгажусь. Зараз пару трошки наведзем. Прыемна, калі ўжо такая старая ферма, можна сабе і высаджваць дрэвы спецыяльна, каб дорожкі рабіць, то бок, ну, ўсё гэта. Калі вы загугліце просто Stardew Valley і паглядзіце ў Ютубе, ну, не ў Ютубе, у Гугле, просто як людзі будуюць фермы, это просто для путажы. Прыемная. Але зараз у мяне нейкай энергіі не хопіць на гэта, нават расчысціць усё гэта. Ну, уже трошки падстаміліся. Пайшлі спаць, хопіць. Нікуды яшчэ не прыйшоў. Так, я таму надоўга тут затрымлівацца не буду. У сэнсе, што буду ісці і адразу пры магчымасці спаць. Ага, окей. Газета нічога не каштавала ўвогуле. Усё гэта херня, трэба нармальныя расынкі прадаваць. У гульні таксама ёсць кооп. О, забралі. У гульні ёсць кооп, можна да 4 гульцоў гуляць на адной ферме, і кожны займаецца сваімі справамі, каму што цікава, і даволі прыкалдасна. Ідэальная ідэя, ідэальная гульня, каб кааператывам, калі вам проста ёсць жаданне патусіць разам, то вельмі добра бавіцца час. Так, вось яны прыбралі нейкія завалы,
І можна прайсці зараз. Гэта хутчэй за ўсё да данжака будзе. Давайте паглядзім. Я так і можу штосьці туды. Парснік гэта закінем на продаж. Мяча ў мяне няма, ён мне не патрэбны. Топор мне таксама там не спатрэбіцца. Давайте з кіркою. Не, альбо паспатрэбіцца, не памятаю. Давайте возьму на всякі выпадак. Ну так, мне здаецца ўсё. Можна хутчэй прайсці праз верх, наколькі памятаю яшчэ. Для мяне памяць не падманывае. Мяне здзіўляе, што ў прапановах на гульні дагэтуль няма стрэй. Стрэй у мяне ёсць на PlayStation. Я её ўжо прайшоў, але я не супраць пагуляць яшчэ раз. На кампе у мяне, на жаль, няма. У мяне ўвогуле была думка нешта з новым кампом, можа неяк карту захопу сабе набыць і паспрабаваць пастрыміць гэта самае. Мясцовы бомж. Вось. Была думка пастрыміць нешта з PlayStation. Бо, на жаль, калі будзе папрацаваць, калі буду проста з PlayStation стрыміць, то ніякіх галасаванняў не будзе, не атрымаецца. Трэба зрабіць першую 1000, тады прыйдзе маркні ў сераду ці пятніцу сонечную. Лінус Торвальдс, так, гэта ён. Яго патрапала трошечкі жыццём і задзюбала яго праца. Вырашыў, што самы момант пераехаць у Стардзю Волей і не працаваць. Меч. Мне трэба перарабіць персонажа. Так, вось, можна ісці ў данжыкі. Давайте зазірнем. Ну так, шмат мы не зробім пакуль што. Як працуе? Вось мне зараз трапіўся адразу, але я распавяду ўжо. Мы абмежаваны энергіяй і здароўем сваім. Мы можам спускацца па паверхам уніз і збіраць розныя мінералы, напрыклад, там олава, медзь, жалеза і гэтак далей. Таксама трапляюць ворагі. Чым глыбей мы заходзім, тым больш моцныя ворагі, тым больш рэдкія рэсурсы можна знайсці. Нам трапіўся выхад. У таго не так. Вось пайшлі першыя ворагі. Але яны такія. Пожакайце-ка, вы мне і не ворагі-то ўвогуле? А што з вамі не так? Я не памятаю ўжо. Тут ж ворагі. Чаму я не магу на вас трапіць? Вось, пайшло. Нормально такое. Яшчэ языкі. Я не адразу зразумеў, чаму я таго не магу атакаваць. Яшчэ і месца для... Во, ёсць. Морква была, але толькі пячорная. Вось, гэта я памятаю. Давайте зайдзем, а то у нас энергія скончылася трошки. Трэба яшчэ шукаць выхад далей. Во. Месца таксама няма. Чтобы выкинуть такое мясо монстра, не патрэбна. Берсерк мод. Так, разнесем зараз усё. Держитеся. Можна 5 паверхаў, наколькі памятаю, ёсць магчымасць ось вяртаецца праз ліфт. Ну вось зараз і выехалі. Тут яшчэ шмат чаго, тут можна і ўправа пайсці, потым адчыніцца магчымасць і ўлева паехаць. Калі падрамантаваць
гэтую самую жалезку. Данж з ліфтам. Так, усё для людзей. Усё для людзей. Святло праведзена. Неякі гастрыт там потым не атрымаў. Усё. Фэнтэзі ж. Фэнтэзі. Вось там квестом накідаў дасягнуць 40-й ўзровень у данжыкі. Але мы зараз скінем это ўсё наше пасобранае. Зарабіць першую 1000, говориш, так? Паглядзім зараз. Бо, каб зарабіць першую 1000, трэба больш рабіць. Это дакладна не дастаткова таго, што мы зараз робім. Так, меч мы пакінем. Ён нам патрэбны толькі падчас гэтых самых данжыкаў, а вось гэта мы прададзім. Сама грошкі. І пойдзем яшчэ насенне нейкае. Возьмем. Посадить. Сейчас еще ее. Оп. Нам показывают это самый агроцентр города. И на стрей отправляется 1000. Окей, окей. Я, может, до того момента карту захопу себе набуду. Коли не просунете за тыдзень. Калі это да СПС-кі буду рабіць, я можа ачыўку. Мне там на плаціну не хапае, літаральна дзве ўзнагароды не пытаецца. Адно или по дзве. Я ўсё неяк дабіць не мог. З гэтым цэнтрам камьюніці ёсць такі момант, што вы можете паляпшаць гэты камьюніці-цэнтр і выніку альбо аддаць яго карпорацыі, альбо адстойваць у горад яго асабістую незалежнасць. Вось. Вясковы клуб? Так, это ён ёсць. Ён зараз развалены, але ёсць. Вось у нас яблыкі пачалі размаўляць. Ну як размаўляць? Ёсць духі лесу тут водзяцца. І калі мы дапамагаем, робім падарункі для духоў лесу, яны дапамагаюць адбудоўваць гэты цэнтр. А вось, зноў. Это мэр ўсё не заўважае, што адбываецца. Невеличкие зеленые бульбочки. Яблочки. Угу. Мне прапанавала потым зайсці яшчэ. Я глядзець гэты будынак. А можна зараз? Не? Ну, можа пазней. Зараз пакуль нічога не адчынена. Добра, нам яшчэ, калі пакуль час ёсць, можна набыць... квест. Дзімуханцы... Не, мы не будем этих. Золотая плитка слева? Давай зараз проверю, але только я насенне набуду. Мне падавалася, там не было нічого. Ну тут у нас грошки вельмі хутка скончыліся. Не, навошта нам продавать? Не, нормально и так. Мы сможем... Вось я бачу, не заўважу. Нам жа вось, гэтыя яблычкі дапамогуць. Вось напісана ў іх мове, якую мы не разумеем. Але на гэтым усё і скончваецца. Мы просто не разумеем.
Але наколькі памятаю, вось канкрэтна ў гэтым тут і канфлікт такі, дзе ты можаш абраць карпорацыю Джоджо, калі за тым цэнтрам, і пакінуць яе для карпорацыі. І бо яны Джоджо Март адчыняць тут, альбо ўжо адчынілі, яе там недалёка знаходзіцца. Вось. І адно з двух уйдзе ў заняпад. Альбо крама гэтая Джоджа, альбо сам вось гэты цэнтр. Яблычных дзябла. Так, вось прыкладна так. Мы зараз кульдзевую зробім тут унутры вёсцы. З жывёлкамі, раслінкамі, і потым будзем няхай наш дзябл лясны адбудоўвае гэта ўсё. Бульбовый дзябл йо. Вядома, йо. Бабы, і ось гэта літаральна ўсё, на што ў нас хапіла. Давайте пальем. Праву. Адзінае, што я сёння не зрабіў. О, добра. А давайте наступны дзень ужо. Бо нам няма літаральна чаго рабіць. Ну, ёсць, але я жадаю яшчэ котку атрымаць. По першы ўзровень фермерства. Можам угала будаваць. Угнаенне ёсць, і лепей карыстаемся прадметамі. І рудакопы першы ўзровень яшчэ. Во, гэтага павінна хапіць. У нас зараз павінна было набрацца на першую 1000. Ну я ўжо 675 толькі сёння зарабіў. І там яшчэ раней было. О, каваль, мне падаецца, кліент. Вось, навучыў мяне. Чамусьці. Лавільня. Что еще у нас? Гильдия авантуристов и чараўнік. Вось, запрашае да сабе чараўнік. Шмат хто нас запрашае паўсюды. Але каточка нам не даюць. Дзе мой каточак? Ближайшую середу. Ага, у нас суббота. Окей. Добро. Зайдем до коваля. Крафтить. Забить слаймов. Зайти до чародея. Не хопіць у нас на плавільню гэтую. На жаль. Ведаючы, у пустакатошкаў трэба ахвяраванне людзей і рыбаў, каб іх выклікаць. Так, тады пайшлі здабываць нам рыбу. У нас яшчэ трошки часу ёй, і у нас... ну як трошки часу, гэта пачатак дня. Ну я малайчына, я з заводай-то не садзіў, правильно? Навошта нам не патрэбна? Першае самае крутое паляпшэнне, якое толькі магчыма зрабіць, гэта набыць сабе больш месца для рыштунку.
Лейкі рыбу ловіць эфектыўна. Галоўнае проста вельмі хутка рухаць эту лейку скрозь ваду і нешта трапіць туды. Ладно. О, вітаю, ты што тут робіш? Давай дапамагу. О, а ён стаіць там, невядома што ловіць. Вось так патрэбна, вучыся. Я тут з горада прыехаў, адразу пачаў усё рабіць. Во. Кайфы. Стой, рыба. Рыба! Моя рыба. Нём. Поехали далее. Коль энергия есть, будем користаться. А, ну, вядома, водоросли гэта самая моя улюбёная. А дзесьці тут былі калекцыі. Вось, калекцыя рыб. Во, усе віды рыбы, якія толькі ёсць у гульне. Усе віды раслінак, якія толькі ёсць у гульне. Пры старонцы. Артефакты розныя, мінералы. Гатаванне, гатоўкай ежы можна займацца. Ну вось, ну і ачыўкі. Чаму так не шмат? Мы нават здзіўлены. Ой, добра. Можа яшчэ нешта з музыкай зрабіць магчыма. А? Не, нічого такого не бачу. Не, нормально. Мы з нашымі грошкамі павінны ўжо атрымаць кота. Будзем хутенька, зараз я яшчэ рыбку закіну. Вось. І спаць адразу пойдзем. Можа рецепт яшчэ з тэлевізора возьмем. Не, нікога няма. Добра, нейкага тэлевізора. Ці магчыма тут варыць піва? Так, нават патрэбна. І віно таксама. Толькі для гэтага трэба набыць сабе падвал у хаце. О, морква пайшла. Яшчэ парснік. Жарыць шашлык таксама, наколькі памятаю. Мэта нумар 2 басакаточкаў. Мне падаецца, трэба даволі глыбока ў гульне ўжо. Гэта магчыма, бо падвал патрабуе шмат. Альбо не падвал, альбо досведу у фермерстве патрэбна. Нешта такое. Там, ну, такая, гэта ўжо лайт-гейм. Калі ты сабе піва можаш дазволіць. Я нават зараз камяні не ўсе магу раздалбаць і не ўсе дрэвы знесці, каб вы разумелі. Мне патрэбна яшчэ падыходзячая кірка і... О, геода. Жывода. Прыбяру тут. Тут перашкаджае хадзіць. А кон жарыць шашлыка, не памятаю. Нейкі рецепт быў. Не, я не ўпэўнены. Мне падаецца, сваіх жывёлак забіваць нельга на мяса. Але мяса розных монстраў па тыпу данжа, вось імі можна карыстацца. А вось, магчыма, там ёсць шашлык. Давайте, можа, час праматаем просто да серады. Збітай цэглы. Давай паглядь. Я што, у мяне драўняная ёсць дарога. Там ёсць па тыпу амаль як збітай цэглы, тут просто з камянёў магчыма зараз.
Давай я хоч невеличку зароблю. Уже приємні буде. Вось. Амаль. То, що потрібно. Я тут ось это приберу. О, добре. О, уже пригажей, уже штосьці. Може тільки досадимо ось тут до самої стежці. А рослиночок і вже пригоже буде. Тут же парник його. Де він там? Тільки він не одразу працює, там є ще нешто, які умови потрібні. Ось він там недобудований. Во, ось тут буде. Так само можна вирощувати різне. Пишем F нашим рослинам, так. А что они там расселись? Кому не растут? Зараз. Во. Оп. О, чудовно. Подрихтовали глебу. Свечки на улицах это я. Я специалист по свечках на улице. Ось тут еще воткнем. Это факел. Такие. Вельми корыстная речь. У цемры, когда по пьяни вертаешься, ты будешь... Можно... Это как сигнальные посадочные огни для самолета. Можно по пьяни вертаться, правильно приземлившись у хату. Из них можно... Давайте... Видите, что? Где? За этого мне потребно за этого. Нейку певную колькость. Вось. Я не ведаю, колька мне спотребится. Так. Уп, уп, уп. Тин-тин-тин. Тин-тин-тин. Не, разходится оно. Что я могу за этом зробить? Не, треба ось так робити, нечто. Не тримається. Блін, трошки проекція не підходяча. Треба витягувати її вишей, щоб трималося нормально. То що в мене, як нормальний культ? У всіх нормальних культів є місце для призиву. А у нас немає, що ми робимо? Добра ідея на стежинки со свечок до бару. Ну, давайте пока. Так. Повний інвентар. Мені подається ось так. Тоді ми спробуємо так просто проекцію зробити. Я... не мастак, на жаль, піксель-арта. Альбо ви вельми велику робіть, щоб трималося. Ми ж субліміруємо, так. Недохоп культу в житті, розумієш? Гэта для добрага ураджаю. Так. Посадочные агенчики. Пошли до бару будовать. Я же могу по дороге? Так, глядите, я могу по дороге побудовать свои посадочные агенчики. И вот это не скончится у меня ранее. Треба на большой дистанции.
Ну, осталось только 2. Вот я еще могу ставить? Так, могу ставить. Ну, на гэтым пакуль што ўсё. Але не, пачакайце-ка. Яшчэ могу нам зрабіць іх. Вось, апошнія 8. Дзе там бар? Оп, яны там уже ўсе самі збіраюцца ў бар. Яшчэ, блин, на сярэдзіну дня, людзі, вы шо? Во. Прыкладна так. І гэта, вось гэта яшчэ для арыентацыі. Вось прыкладна ў тым напрамку трэба ісці. Падрыхтавалі. Якую гульню тогда наступнай раніцай, які мне хлопцычкі праскідваў у нас пажара па ўсёй вёсцы. Яны, вось людзі, каб з бару ішлі, яны ведалі, куды ісці. Яшчэ б цемры дачакацца, каб ўсё гэта паназіраць, а я да цемры не дачакаюся, мне каточка і жаданне пабачыць. Так, гэта сюды пойдзе. Этот сюды. Добра, спаць. Нам яшчэ да серады. Яшчэ дождж. Ну і добра, пайшлі спаць зноў. Просто праспім увесь час. Да серады. Можа, я 1000 не зрабіў, гэта будзе самае непрыемнае. Давайте тут пасадзім яшчэ. Той мой маленькі недахоп, усе я не будзе збірацца ў той хаце. Ну нам жа для прызыву патрэбныя ахвяры, правильно? Ці маю я намер мець... Дык навошта сабутэльнікі, калі ў нас будзе прызваны д'ябал, а? Ацані перспектывы. Ён тут дакладна будзе гэта самае, нікуды ад нас не падзенецца. Ён яшчэ на наш садочак паглядзе і заб'е ўвогуле. Калі ўраджай бульбы чагосьці там яшчэ, бульба вось расце толькі, але яна доўга расце, наколькі памятаю. Яшчэ ёсць бабы, якія пасадзіў на ўсе грошы, якія ў мяне былі. Вось, я дакладна не глядзеў, 10 дзён 12 можа. Давай рыбку половим, так, добрая идея. Каб докладно было. Бо завтра середа. Буду взял. Так, в этот раз взял. Я был будзе згодны нават на алкашоў. Я думаў, што апошнім часам ужо ў бязродніцы. Нізкапробны. Не разбираецца ў нормальных ахвярах. Ляпі рыбу бы. Мне падаецца, можа мы рыбу ахвяру... На самом рэч мы грошыкі зарабляем за тое, што мы ахвяроўваем рыбу. І раслінкі. Можа там свой д'ябал нейкі. О, там яшчэ ўзнагарода. Калі атрымаецца адразу ўзяць рыбку і ўзнагароду, мне падаецца, не атрымаецца. Не, не атрымаецца. Смог. А колькі тады чакаць? Глядзі, у цябе алкаш кожны дзень альбо... дзяўчыны толькі раз у невядомую колькасць часу.
Набирай. Как говорится, есть два стула. Мне что рыба не ловится, у нас водорослей больше, чем рыбы. Значно больше. Ахвяры в моей меткой ласки только не винницами. Ну, магчыма придется долго чакать. Во, Регана правильно говорить. Ты за принцессами повинен гоняться. Ты же смог. Ще больше рыбки. Мы всю рыбку в озеро зловим. Не в озеро, а в роце. Дык это, одно другому не перашкаджае. Монашка принцесса нявінніца, ўсё гэта ўсё адразу. Такі варыянт. Толькі прыйдзецца чакаць яшчэ даўжэй. У нашай справе галоўная упартасць, правильно? Нет, там дзвер адчыніў. А, вось, выйшла. Так само рыбу ловіць, так? Ты ж за рыбай? Что ты вышла там? Стоїть. Раді, як умею. Рибу зараз зловлю нават. Може. А може ні. Так. Трималася. Віданки. Я пішов. Продадим еще эту рыбу. Монарка принцесса, так. Не выключают, все нормально. Просто долго чекать придется. Бо яшчэ наверх и не винится. Да и в нашем часе это пойди знайди принцессу. Это вельми разборливым надо быть. А почему не подпушаю? Пустите меня дверей. Пусть. Окей, добро. Пошли далее. Продадим зараз всю эту рыбу. И водоросли. Можно идти спать. Купить на сегодня. Монашка Шаолиня такая боевая. Та самая монашка, якая смоком зубы выбивая. О, каточек. Руды. Конечно, возьму. Так, треба ім'я дати. А тут. Зараз.
Ой, я зараз узгадував назву. Моя маці дала... У мяне ў Менску застаўся кот, і маці дала яму... Ну, яго клічуць Каспер, і вось ён сёння, ну, апошнім часам вельмі суетлівы, і ён атрымаў на назву суетолаг. Будзе суетолаг. Во. Я узгадываў, я ўжо мкі пытаў, бо я забыўся, літаральна сёння абмяркоўвалі і вылетела з галавы. Вось, суетолог будзе. Дзе ён? От. Дзе падзеўся? Я ўжо ў хаце. Я думаў, ён заўсёды звонку толькі. Мітусямён? А, 8. Спіць. Точек. Что ты там, Захарас? Я тебе не отшаплюся просто так сёння. Ён усё. Ён распластаўся. А, так, Мітусямён, добрая ідэя была. Блин, пропусціў. Мне падаецца, нельга его ўжо пераназываць. Магчыма. Вот пошли на улицу, там весело. Ну добре, я покуль приберу тут нашу бульбочку нашу. А ці можна? Єш? Ні, нельга садити, так? Мені літерально треба насіння бульби. От, чому ти у хаті? Пішли. З ім нельга ўзаемадзейнічаць? Магчыма, не. Ён, ну як, у тебе ўзаемадзейнічае, калі ён не спіць, можна крануць яго, ён мяўкае. Але зараз ён спіць, ён вырашыў, што вось яму трэба схавацца ад вас і вось у гэтым месцы спаць. Я калі прыйшоў першы кот, таксама назвала яго Каспер, бо не звыкла таго, як катушкі ціха ходзяць, але ён трансфармаваўся ў Касіка. Не, мой так і Касперам і застаўся. Ён толькі стаў вельмі тоўстым прывідам. Ён палюе на кагосьці. Вы глядзіце, на раслінку напаў. Зараз табе раслінку пастаўлю ў бачнае месца. Яго нармальна так анімацыя, калі што... Давай, пайшлі. Ён опять зноў на кагосьці палюе, альбо спіць. Я не магу пабачыць, ён там схаваўся. Мітусямён. На жаль, мне падаецца, нельга змяніць імя. Я ўжо памылку зрабіў, паспяшаўся, бо доўга узгадываў. Касіка, потым касмічны старажытны жах. Гэта як эвалюцыя пакемонаў. Во, глядзіце, усё, кайфуе. Пайшоў бы на соненька, там кайфаваў бы. Я жыццём. Вот. Не, усё. На сёння хопіць, выключылі кота. Пс, кот. Алло. Добрая раніца. Ну, полюешь. Полюю. Пошли на улицу. Пошли. Не. Отмовляется. Ну и ладно. Пошли продадим нашу бульбу. Возьму яшчэ набуду насення нейкага. Расліну можна пераставіць, а кота не. Ну, як і ў жыцці. Можешь хоть что у хаце змяняць, а кота ты перасоўваць не будешь. На колени лёг, усё. Трыма няма. За рыбу квест. Ага, у сераду ён зачынены. Нельга его набыць на сёння. Як добра, дакладна распачаў, што зрабіў паводзіны кота. Каб вы разумелі, яшчэ ўсю гэтую гульню зрабіў адзін чалавек. Гэта праца аднаго чалавека. І ён літаральна выпусціў панч дзесьці там пару месяцаў таму. І хуценька дзесьці тыдзень таму рабіў, можа не тыдзень, можа больш ужо. Рабіў нейкі фікс, бо выясніў
ну, кам'юніті знайшло баг, і ён літаральна сидзеў там праз гадзінку выпусціў фікс, каб выправіць, таму што быў крашылася гульня ў нейкі пэўны момант, калі адзін з людзей там нешта заходзіў і выходзіў з хаты, гульня мала крашнуцца. А вось. І гэта цэлая цікавая гісторыя, як індзі-распрацоўшчык. Гэта амаль першы прыклад таго, як гэта адбылося. Калі адзін чалавек зрабіў топавую гульню, і якая разышлася па платформах, і яна проста ашмаральная. Ён зараз у яго працэсе другая гульня, нешта пра шакалад. Карацей, вы гуляеце за вось зноў персанажа такога прыкладна, і вы нейкая па тыпу альбо ведьма, альбо нешта такое, не памятаю, якая робіць шакалад. Вось. Яна трохі нагадвае Stardew Valley, але ўсё ж такі свая нейкая самабытная. Я бы нават не сказаў, што яна дакладная, трэба будзе паглядзець ужо, калі яна выйдзе. Ось. Такая вось цікавая штука. А мы насамрэч будзем ужо крыху скончыць, ужо амаль 2 гадзіны мы ў стрыме, а я ждаў праверыць, ці ўсё працуе. Ну, выглядае, што так. Кнігі «Шакалад» аб ведьме існуе. Фільм, мне падаецца, існуе. І па кнізе зрабілі фільм, наколькі памятаю. Так і называецца «Шакалад». Калі я не блытаю зараз. Выпраўляйце мяне, калі я не маю рацыю. Там было, але была агаворка, што яна па тыпу ведьма. Ну, там была такая лінія сюжэтная, не? Я магу зараз блытаць. Бо я падаецца, толькі фільм глядзеў. Ось. Ну, добра. На сёння будзем скончваць, бо ёсць яшчэ сваё, што парабіць. І выглядае добра, я хацеў упэўніцца, што на заўтра у нас ўсё са стрымам будзе добра. А вам жадаю добрай нядзелі, яшчэ тут я не тое, каб шмат засталося, але ўсё ж такі. І пабачымся заўтра. Давайте, можа, паглядзім. Ім больш спадабаўся. Ну, мне фільм таксама спадабаўся, але вось і кнігу я, на жаль, не чытаў. Так, давайте паглядзім, ці ёсць сёння хто-небудзь. Ёсць. Дзякуй вялікі. Так, Шаграэль. Tiny Tina's Wonderlands. Локі, Європа Універсаліс. Європа Універсаліс 4 і на Evil Dive гуляю Zero Escape. Гэта адна з частак гульні, якую мы гулялі на пятнічным стрыме. Даволі цікава. Давайте я вас адпраўлю да Локі, бо я вельмі даўно з ім не перасякаўся. Дашлю вас да яго. Так. Локі. Яшчэ выкидываецца. На гэты раз на Гаррі Поттера. Апошні стрімер, якога я назваў, Evil Dive. Ён да нас завітвае, ён прасоўваў гульню Zero Escape. Зараз у чаце імя напишу, калі вам цікава. Гэта серыя з адной серыі, з адной той жа серыі гулін. Можа, нават на яго спасылочку можа даць.